30 гадоў таму на загад Александра Лукашэнкі збілі дэпутатаў Вярхоўнага Савету ад апазіцыі БНФ. Напярэдадні 19 апазіцыйных дэпутатаў абвясцілі галадоўку пратэсту супраць ініцыятывы Лукашэнкі правесці рэферэндум аб змене сімволікі, ліквідацыі статусу беларускай мовы як адзінай дзяржаўнай, аб праве прэзідэнта распускаць парламент і эканамічнай інтэграцыі з Расіяй. Юрысты лічылі рэферэндум супярэчным канстытуцыі і законам. У ноч з 11 на 12 красавіка 1995 году, нібыта на падставе паведамлення аб замінаванні будынку, у залю паседжанняў зайшлі АМАП і супрацоўнікі службы бяспекі прэзідэнта. Яны жорстка пабілі пратэстоўцаў, нягледзячы на іх дэпутацкую недатыкальнасць, і гвалтоўна выкінулі іх з будынку парламенту. Адразу пасля падзеяў 11-12 красавіка пісьменнік Васіль Быкаў заявіў: «Сёння ён перамог рукамі гарэлаў у чорных масках. Ужо пэўна, што на Беларусі не будзе парламенту, не будзе дэмакратычных выбараў, знікнуць рэшткі вольнай прэсы. Краіны закіруе прэзідэнцкая хунта». У траўні Лукашенка правёў рэферэндум. Вынікам сталі паніжэнне статусу беларускай мовы і адмова ад бел-чырвона-белага сцяга і пагоні як дзяржаўнай сімволікі. У 1996 Александр Лукашенка правёў новы рэферэндум, распусціў Верхоўны Савет і стварыў двухпалатны нацыянальны сход, дзе няма апазіцыйных фракцыяў. Пасля 1995 году у Беларусі не было выбараў, якія міжнародная супольнасць прызнала б вольнымі і дэмакратычнымі.